Раздзел пяты. Сесія пачыналася ўвечары. Днём было вольнага часу, зранку Апейка пайшоў з Анісяй у краязнаўчы музей, рад быў удвайней, таму што бачыў, якімі вачыма глядзела Аніся і на даўнія знаёмыя, і на макеты новых, нябачаных вёсак, і таму, што і самому, хоць бачыў не першы раз, было ўсё цікавым. Да абеду пахадзіў Апейка яшчэ па магазінах, здагадваючыся, што часу вольнага можа не быць потым. Купіў, што знайшлося патрэбнага жонцы, дзецям. У клуб прыйшлі за гадзіну да пачатку сесіі. Ужо ў раздзявалцы трапілі ў клопатны тлум, ціснуліся, гаманілі ў чарзе світ, паліто, кажухоў, полацкі старшыня, які прыліп да жанок яшчэ ў рэстаране, пры абедзе цяпер удаваў бывалага чалавека, памагаў жанкам здымаць паліто, перадаваў гардэробшчыцы, даваў жанкам бляшаныя нумары. Потым жанкі прысталі да гуртка іншых жанчын, што прычэсваліся, прыбіраліся перад вялікім на паўсцяны люстрам. Праўда, і Анісія, і яе спадарожніцы ўзіраліся не зусім упэўнена, нават сарамлівасцю. Было падобна, глядзелі найбольш таму, што не хацелі, каб пра іх падумалі, нібы яны не ведаюць, як трэба паводзіць сябе сярод культурных людзей. Зноў жа у чародках стаялі каля столікаў, дзе рэгістравалі дэлегатаў і гасцей, акругі былі розныя, і розныя былі столікі. Справіўшы гэты важны абавязак, нарэшце уліліся ў чародкі, якія паволі, з гулам гоманам рушылі дзвюма шырокімі стрэчнымі плынямі, чапляючыся за грубкі пры сценах, абцякаючы тых, хто стаяў пасярэдзіне. У Апейкі было такое адчуванне, нібы ён усё глыбей заходзіў у ваду, нейкая сабранасць і разам радасная лёгкасць, уздымнасць. Адзін мах рукі, другі, і вось плыве прастора, шырыня рачная, ішоў, плыў сярод гоману, сярод бясконцай разнастайнасці галасоў, разнастайнасці абліччаў, часам знаёмых, найбольш незнаёмых. Ішлі чыста паголеныя, ішлі зарослыя бародамі, у мятых картовых пінжачках, у строгіх суконных фрэнчах, у вайсковых гімнасцёрках, жанчыны з гарадскімі прычоскамі і ў вясковых хустках, ішлі сяляне, калгаснікі, старшыні калгасаў і выканкамаў, партыйныя работнікі, дзеці са ўсёй вольнай беларускай зямлі, гаманілі, смяяліся тут у святочным вестыбюлі клуба імя Карла Маркса, у якім збіраліся самыя важныя сходы таго часу. В адной даволі вялікай групе Апейка пабачыў цесна, цікаўна акружанага Чарвякова. Людзі найбольш было відаць вясковыя, штосьці пыталіся старшыні ЦВК, услухоўваліся, пераказвалі адзін аднаму. Апейка з радасцю вітаўся са знаёмымі, знаёміў са сваёй прыціхлай, востра уважлівай зямлячкай. Быў яго нейкі нават гонар за сябе. А от колькі знаёмых зблізку і здалёку. Па ўсёй, можна сказаць, беларускай зямлі. Радасна было чуць, што не адзін, не адкідак які-небудзь, а працаўнік у сваёй сям'і, у якой столькі таварышаў, сяброў, якія ведаюць і паважаюць і цэняць. У гэты ранак сярод бадзёрага жывога гоману і тлуму не было і знаку ўчарашняга настрою, трывожных думак. Было нават, чуў ён, трохі няёмка за начную кволасць. Думалася, што трывогі ад адзіноты, ад нервовай узбуджанасці перабольшаны. Верылася, што ўсё ўрэшце рэшт будзе добра, толькі добра. Чым больш ішлі паўз яго жвавыя радасныя твары, чым больш апаноўваў бадзёры святочны гоман, тым ахвотней адступалі неспакойныя думкі, шырэлі, мацнелі радасны настрой, чуццё цудоўнай, здольнай пераадолець всё на сваім шляху сілы. Было якраз як на ранішняй Прыпяці, сярод магутнай плыні, у якой так радасна было чуць сілу сваіх рук, у якой шырокая радасць у душы была суладнаю чысціні. і шырыні рачнога прастору. Як бы хмарка набегла на Апейку тады, калі ўбачыў падцягнутага і таксама весела жвавага Башлыкова, што рушыў насустрач, гамонячы, паглядваючы цвёрда на сустрэчных, з хударлявым абветраным незнаёмым, таксама ў гімнасцёрцы. Паздароваліся, сказалі адзін аднаму некалькі звычайных стрыманых слоў. Апейка даведаўся, што Башлыкоў прыехаў яшчэ учора ўранку і жыве таксама ў той жа Еўропе. Хмарка набегла, сышла, і зноў Апейка плыў сярод чыстага шырокага прастору, радасны і дужы. У канцы вестыбюля ён трохі паціснуўся каля кніжнага кіёска, мімаволі з надзеяю шукаў вачыма белую сціплую кніжачку са знаёмым партрэтам. Не знайшоў, не верачы, папрасіў яе і пачуў адказ, што няма. І ў душы, і ў голас пашкадаваў пра гэта. Гэты выпадак зноў нагнаў трывожнасць в Апейку, у момант нагадаў усё нядобрае і няяснае, што вайшло, яшчэ больш сплялося пасля ўчарашняй сустрэчы з Алесем. Зазвінеў званок. Все сталі кіраваць да дзвярэй, каля якіх сабраліся чародкі людзей, што весела і заклапочана даставалі з кішэнь пасведчанні. Жанчына з чырвонай павязкай на рукаве, якая стаяла каля дзвярэй, сказала, дзе месцы мазырскай акругі. Апейка і Аніся пайшлі па зале, што шастала абуткам, рыпела крэсламі, поўнілася гулам, праз які там і тут прабіваліся поклічы. Зноў Апейку выпала сысціся з Башлыковым, нават сесці побач. Па меры таго, як спадалі шастанне крокаў, рыпення, сам сабой цішэў і гул. Цішыню, што ўсталёўвалася, ўсё больш працінала чаканне, не будняе, нуднае, а ўрачыстае, якое бывае, калі мае пачацца важная, выдатная падзея. Адчуванне важнасці моманту асабліва моцнае таму, што многія з тых, якія сядзелі ў зале, былі гасцямі нячастымі ў сталіцы, трапілі сюды з вёсак, з дымных хат, мімаволі перадавалася і Апейку, адганяла ўсе развагі і клопаты. Цішыня чакання раптам прапала, калі на сцэну з-за куліс выступілі члены прэзідыума. Першым за стол зайшоў Чарвякоў, павольна, няўклюдна праціснуўся між крэсламі і сталом, стаў, азірнуўся, як заходзяць, садзяцца іншыя. За гэтым чырвоныя, прыжмураныя ад святла настольнай лямпы вочы уважліва, гаспадарліва прабеглі па зале, хапаючыся, заходзілі прыпазнелыя дэлегаты, госці. Чарвякоў перачакаў, пакуль не селі ўсе, не стала зноў ціха. Нахіліўшы галаву, адно цьмяна-жоўта паблісквала лысіна, зазірнуў паперу перад сабой, раз пораз уздымаючы давольныя, падсветленыя знізу лямпай вочы, загаварыў хрыплавата, але выразна і ўрачыста. Ужо 12 год ідзе бязлітасная барацьба двух начал: сацыялістычнага і капіталістычнага. У гэтай барацьбе савецкая Беларусь, як частка Савецкага Саюза, займае пачэснае месца. Год за годам у барацьбе за перамогу сацыялізма савецкая Беларусь дасягае ўсё новых і новых поспехаў. Ён, мабыць, адчуў, што гаворыць ціха, пакашляў, зганяючы хрыпласць, пасіліў голас. «Апошні год, — казаў ён, — асаблівы. Гэта першы год пяцігодкі». У голасе Чарвякова чуўся гонар, калі ён паведамляў, што вялікія заданні гэтага года ўдалося значна перайсці. У выніку гэтых поспехаў Беларусі, — разыходзіўся па зале павольны ўрачысты басок, — вельмі вырасла колькасць пралетарыята, і рэспубліка ператварылася з краіны аграрнай у краіну аграрна-прамысловую і ідзе далей па шляху яе ператварэння у прамыслова-аграрную. Гэты год выдатны і тым, ганарыўся старшыня ЦВК, што даў надзвычайны росквіт калектывізацыі, вялікі рост культуры народа. Усе гэтыя дасягненні мы маем, пастражэў басок, нягледзячы на тое, што нам прыходзіцца праводзіць все нашы мерапрыемствы ва ўмовах безупыннай барацьбы супроць сацыялістычнага будаўніцтва з боку капіталістычных элементаў горада і вёскі. Чым больш рашуча разгортваецца сацыялістычнае будаўніцтва, тым з большай бязлітасцю вядуць барацьбу за сваё захаванне, за сваё ўзмацненне капіталістычныя элементы горада і вёскі. Гэтая барацьба адбываецца шляхам непасрэднага выступлення кулацкіх і нэпманскіх контррэвалюцыйных элементаў супроць мерапрыемстваў савецкай улады і кампартыі. Гэтая барацьба выліваецца ў форму прасякнення ў нашыя апараты, разлажэння іх і падпарадкавання сваім уплывам. У савецкай Беларусі барацьба капіталістычных элементаў супроць сацыялістычнага будаўніцтва атрымоўвае асаблівую форму ў якасці нацыяналізму і асабліва ў якасці праяўлення беларускага нацыянал-дэмакратызму. Вельмі часта здараецца так, што камуністы падпадаюць пад уплывы нацыянал-дэмакратычных элементаў і ператвараюцца ў рупар, праз які нацыянал-дэмакратычныя элементы праводзяць свае ўплывы. Апейку пры апошніх словах мімаволі прыгадалася, што на адным са сходаў Чарвякова самога хтосьці вінаваціў у патуранні нацдэмам, такім як Гартны, у нібы нацдэмаўскім тлумачэнні некаторых з'яў мінулага. Іван Анісімавіч у цвёрдым тоне чарвякоўскіх слоў пачуў заяву, што ніякіх ваганняў у адносінах да гэтай поскудзі ён не дапусціць. Цяпер Чарвякоў быў нібы не падобны на таго далікатнага, паблажлівага дзядзьку, якім Апейка бачыў яго учора ў вестыбюлі гасцініцы, за сталом у рэстаране. У прысадзістай, амаль нерухомай постаці, ў строгім выразе твару, у тоне голасу чуліся цвёрдасць, непахіснасць. Тое, што учора яшчэ здавалася нам недасяжным планам, прарывалася да Апейкі праз трывожныя думкі пра Алеся, сёння становіцца рэчаіснасцю. Тое, што учора яшчэ здавалася нам максімумам, сёння становіцца мінімумам. Вось гэты тэмп няспыннага руху ўперад патрабуе таго, каб кожны з нас умеў пераключыцца, каб паспяваць за гэтымі тэмпамі. Словы Чарвякова быццам проста ішлі на Апейку, быццам скіраваны былі на яго. Іван Анісімавіч адарваўся ад думак пра Алеся, стаў з новай турботнасцю востра лавіць тое, што казаў Чарвякоў. Няўменне пераключыцца на новыя тэмпы сацыялістычнага будаўніцтва ёсць прычына таго, што жыццё адкідае тых, якія не могуць ісці нага ў нагу, якія не маюць у сабе сіл і здольнасцей для таго, каб стаяць на чале гэтых моцных тэмпаў. Але на змену тым, хто траціць сілы ў працэсе будаўніцтва, хто баіцца гэтых новых тэмпаў, працоўныя масы горада і вёскі вылучаюць все новыя пласты будаўнікоў, все новыя і новыя пласты кіраўнікоў. Апейку здалося, што Башлыкоў давольны, як бы павучаючы, паглядзеў на яго. Але Апейка не варухнуўся к яму, нібы не заўважыў нічога. Скончыўшы ўступную прамову, Чарвякоў выцер хустачкай твар, лысіну, яшчэ ўзрушаны гаворкай, пашукаў вачыма паперку на стале, пацішэлым, амаль будзённым голасам аб'явіў, што трэба Вызначыць парадак сесіі. Парадак быў вялікі: 11 пытанняў, 10 дакладаў і адзін садаклад. Апейка адразу вылучыў сярод іх два: даклад старшыні Савета народных камісараў Галадзеда і даклад наркама земляробства Рачыцкага аб калектывізацыі. Чарвякоў даў першае слово старшыні саўнаркама. Хударлявы, з рэзкімі валявымі рысамі, Галадзец сядзеў з боку стала блізка да трыбуны. Ён энергічна ўстаў, пад воплескі залы ступіў к трыбуне лёгкаю пругкаю хадою вайсковага. У яго і пастава была прамая, вайсковая, і ў тым, як ён стаяў за трыбунаю, адчувалася годнасць, упэўненасць у сабе, ў тым, што яму належыць зрабіць. Ён пачаў з таго ж, з чаго пачынаў і Чарвякоў, з адзначэння мінулага года. Гэты 1928-29 год з'явіўся, адрывіста, энергічна загаварыў ён, пераломным у развіцці народнай гаспадаркі як СССР, так і Беларусі. Ён, гэты год, выдатны тым, што ўпершыню удалося так глыбока захапіць і ўзняць шырокія масы рабочага класа і бядняцка-сярадняцкае сялянства на выкананне пяцігодкі. Першы год пяцігодкі выкананы з вялікім поспехам. Паведамляючы гэта, Галадзет асабліва вылучыў тую акалічнасць, што такая важная перамога дасягнута ва ўмовах абвастрэння жорсткай класавай барацьбы, асабліва на вёсцы. Упэўненым, дзелавітым голасам Галадзет расказваў зале, што глядзела на яго, уважліва слухала з прыціхлых радоў партэра і балкона, якіх поспехаў дабіліся за першы год пяцігодкі прамысловасць і сельская гаспадарка Беларусі, называў лічбы, працэнты. Гэтыя лічбы ўзмацнялі ў Апейку адчуванне ўздымнасці і гонару. Ён браў іх з радасцю, яны былі суладныя таму, чаго яму заўсёды хацелася: добрай хады ў справе, у вялікай дарозе. Тут, сярод агульнай святочнасці, асабліва цешыла: ішлі добра. Пра гэта казалі багата лічбаў, і якіх лічбаў! Як асаблівае дасягненне Галадзет вылучыў узмацненне зернавой базы. Гэтае дасягненне асабліва важнае тым, растлумачыў ён, што вырашэнне зернавой праблемы ідзе па лініі разгортвання аграмаджанага сектара сельскай гаспадаркі. Это дало магчымасць запраектаваць больш павышаны хлебанарыхтоўчы план і выканаць дагэтуль больш чым на 90%. Акрамя таго, гэта дало магчымасць прыступіць да арганізацыі хлебнага рэзервавага фонду. Тут у радасны настрой Апейкі няпрошана ўнізалася насцярожлівая. Легкаватай, здалося, паказана была задача: павышаны хлебанарыхтоўчы план і яго выкананне і арганізацыя рэзервавага фонду. «Характэрным і важнейшым фактарам, — гаварыў Галадзет, — з'яўляецца тое, што мы мелі рост калгасаў гігантаў і што мы гэты рост мелі не на былых маёнтках і дзяржаўных землях, а мы мелі рост на сялянскіх землях. Это значыць, мелі зруйнаванне межаў, і на гэтых межах выраслі і вырастаюць калгасы гіганты у десяткі тысяч гектараў». Ледзь Галадзет нагадаў калгасы гіганты, Апейка ўспомніў, што думаў пра гэта, калі чытаў «Год вялікага пералому» Сталіна. Зноў вярнулася тое двоістае, супярэчлівае: і захапленне смелым размахам, і недаверлівая абачлівасць. Ці не журавель у небе гэта? «Найбольш сур'ёзным фактарам у развіцці сельскай гаспадаркі, — тлумачыў Галадзет, — з'яўляецца тое, што ў наступным годзе мы будзем мець магчымасць атрымаць не менш 50% таварнага хлеба ад аграмаджанага сектара сельскай гаспадаркі. Калі нам прыходзілася часта праз меру траціць энергію на загатоўку хлеба ў індывідуальных гаспадарках, То ў гэтым годзе мы будзем мець 50% таварнага хлеба з нашага абагуленага сектара. У святочную бесклапотнасць Апейкі зноў плялося: ці не занадта смела заяўляць, колькі будзе таварнага хлеба ад гаспадарак, які яшчэ трэба аграмадзіць і наладзіць? Праўда, тут жа стрымаў сябе: у Галадзеда не інакш ёсць падставы для такога. Ён больш ведае. Пры дакладзе на мінскім гарсавеце аб 12-й гадавіне кастрычніка, згадаў Галадзед, я асмеліўся высунуць наступны лозунг. У 13-м годзе пралетарскай дыктатуры мы ў Беларусі павінны ўдзесяцярыць колькасць калгасаў. Калі Галадзед стаў тлумачыць, як гэта задача будзе выглядаць у лічбах калгасаў і пасеўнай плошчы, хтосьці з залы крыкнуў: «Яшчэ мала!» Па зале пайшоў шумок, рады заварушыліся, Апейка азірнуўся туды, на голас. Як і ён, многія паварочваліся, вялі позірк туды, адкуль пачуўся голас, другія глядзелі зацікаўлена ўперад, чакалі, што скажа старшыня саўнаркама. Апейка заўважыў: у зале не адзін падтрымліваў нецярплівы вокліч «мала». Яго не здзівіла гэта, знаёмы ўжо быў з такім настроем, ды і хоць сам быў іншай думкі, разумеў іх. Мне могуць сказаць, што гэта фантастыка. Галадзед нібы не чуў воклічу і хвалявання ў зале, развінаў сваю думку. Фантастыкай гэта, конечно, назваць нельга, але, таварышы, гэта вельмі агромная і вельмі смелая задача. Апейка ахвотна ўхваліў цвярозую разважнасць дакладчыка: справядліва, аб ёй трэба думаць, і думаць можна рэальна толькі пры адной умове, упэўнена вёў Галадзед, калі мы зможам як мага лепш падцягнуць арганізацыйную нашу працу. Бо мы ў шэрагу выпадкаў, таксама ж пераканана судзіў ён, адстаём ад калгаснага руху. Ён у шэрагу раёнаў перарастае нашы адпаведныя органы. Апейка слухаў гэта ўжо з насцярогай, з нязгодай: як так перарастае? З чаго гэта взята перарастае? Але дакладчык не стаў тлумачыць, упэўнена пайшоў далей. Мы заўсёды павінны быць на чале гэтага руху, не чакаць, што толькі тады будзем калектывізавацца, калі нам дадуць трактар і дзяржаўны крэдыт. А хто чакае? Але ж трактар і крэдыт трэба. Гэта зусім не азначае таго, як бы прадчуваючы, што яму могуць запярэчыць, разважліва загаварыў Галадзед, што мы не павінны клапаціцца аб трактарах і дзяржаўных крэдытах для калектывізацыі. Бо трактар, як гэта ўжо усім вядома, з'яўляецца асноўным рычагом калектывізацыі. Але справа абстаіць так, што ў першыя гады пяцігодкі у нас трактараў не хопіць для поўнага задавальнення нашых патрэб, а калектывізацыю мы не павінны ні ў якім разе паслабляць. Наадварот, трэба ўсямерна яе разгортваць. Думка спадабалася Апейку разважлівасцю, і ён як бы паспакайнеў, слухаў зноў з даверлівай увагай. Я павінен сказаць наступнае, гаварыў Галадзед. Паўночны Каўказ і Украіна ставяць перад сабою такую задачу. Украіна, напрыклад, мяркуе калектывізаваць стэпавую паласу ў 2 гады на 100%. Паўночны Каўказ таксама думае калектывізавацца поўнасцю на працягу 2 гадоў. Ці можам мы такую прыблізна, ну, не ў два, дык у 3 гады задачу паставіць перад сабой? Па-мойму, не толькі можам, але і павінны. Апейка у думках падтрымаў гэта. У 3 гады, відаць, рэальна. Вопыт мінулага года паказаў, ішло да Апейкі, што мы перавыканалі все нашы планы па калектывізацыі і перавыканалі іх на 300%. І мне думаецца, што калі мы зможам арганізацыйна ахапіць гэты рух і калі мы зможам і далей яго развіваць, мы можам дерзнуць на такі крок, каб у найхутчэйшы тэрмін калектывізаваць сельскую гаспадарку БССР усю на 100%. Падставы для гэтага ёсць. Маса беднаты сёння ўжо жыве імкненнем ісці ў калектыў. Вось, напрыклад, такі выпадак. Галадзет адарваўся ад напісанага, і Апейка, і адчуў ён, усе ў зале яшчэ прыціхлі, зацікавіліся. Калі мы пачалі гаварыць, стаў апавядаць дакладчык, аб арганізацыі буйнога агракамбіната гігантаў сотні тысяч гектараў, які павінен будзе ўключыць у сябе не толькі справу паляводства, але і арганізацыю індустрыяльных мерапрыемстваў, дык мне старшыня Рагачоўскага РВК прыслаў тэлеграму, што ў іх раёне запісалася ўжо ў калгас 60% сялянства. Пачуўшы, што ў нас на Беларусі будзе арганізоўвацца такі гігант агракамбінат з прамысловымі прадпрыемствамі, электрастанцыі і гэтак далей, сялянства ўжо само часам і праз галаву многіх нашых арганізацый пачало нечуванай хваляю ўлівацца ў калектывізацыю навокал такіх буйных сацыялістычных адзінак. Апейка адвёў вочы ад трыбуны, пабег позіркам неёмка абы куды. Самі, нечуванай хваляю, цераз галовы, ледзь пачулі пра аграгігант. Адчуў раптам, быццам стала муляць шыю, як бы трапіла за каўнер сянінка. Паварухнуў шыяю, але яе ўсё муляла. Асноўнае, што з палітычнага боку павінна кіраваць намі ва ўсёй рабоце па ажыццяўленню гаспадарчых планаў, казаў старшыня СНК з націскам, як бы падагульняючы. Гэта далейшае рашучае, няспыннае наступленне на капіталістычныя элементы. Другім кіруючым лозунгам павінна быць самая бязлітасная барацьба з правабухарынскай апартуністычнай апазіцыяй, біць па панікёрах, дробнабуржуазных ідэолагах. Гэта адна з важнейшых задач, абумоўліваючых рух наперад. Апейка ўсё гэта адзначаў сабе з пільнай увагай, усё тут было вельмі важна яму. Зацікаўлена і клопатна слухаў Апейка, калі Галадзет тлумачыў дэлегатам задачы на бліжэйшы час работнікаў сельскай гаспадаркі, навукова-даследчых устаноў, задачы тых, хто працуе ў розных галінах прамысловасці. Яму падабалася. Гаворка тут была вельмі канкрэтная, дзелавая, было тут што не толькі паслухаць, але і добра запомніць. Адчувалася, з павагай і нават нейкай зайздрасцю, як ён багата ведае, як шырока бачыць старшыня СНК рэспублікі. Галадзет нібы аддаліўся ад Апейкі і разам вырас у гэты час. Тое, што мы перарастаем нашы планы, ставіць ва ўвесь свой рост перад намі задачу падрыхтоўкі кадраў, пашырэння гэтых кадраў, загаварыў Галадзет пасля паўзы. Асабліва гэта будзе зразумела тады, калі мы напомнім і аб тым, што ў нас за мінулы час сярод часткі старых спецыялістаў мела месца яўнае шкодніцтва ў іх працы, як ва ўсім Саюзе, так і ў БССР. Цікаўнасць Апейкі взяла іншы лад, павастрэла. Зараз будзе асаблівае, пагрознае, што трывожыць усіх. Акрамя таго, што ў нас маецца тонкая праслойка кадраў спецыялістаў, нецярпліва слухаў Апейка у нацятай цішыні. Мы маем яшчэ такія выпадкі, калі некаторыя з іх працуюць не на карысць савецкай улады, а на карысць капіталізму. Калі па Саюзе ССР выкрыты цэлы шэраг яўна шкодніцкіх арганізацый, то ў Беларусі мы без гэтага, на жаль, не абышліся. У нас ёсць падставы думаць аб тым, што па некаторых галінах нашай працы, асабліва па прамысловасці, і ў нас кой-чым некаторыя спецы займаліся, это значыць, займаліся шкодніцтвам, падрывам сацыялістычнай рэканструкцыі, а не яе ажыццяўленнем. З усяго гэтага апейкава увага выхапіла асабліва: ёсць падставы думаць аб тым, што значыць гэтае туманнае «падставы думаць». Факты ёсць, прайшло ў ім без адказу, але няпэўнае «кой-чым некаторыя спецы» засела ў памяці трывожна, як кожны намёк, за якім самы шырокі прастор для здагадак. Гэтае шкодніцтва на культурным фронте, прабівалася да апейкі праз развагі яго, праводзілася ў выглядзе выхавання дзяцей і моладзі у нацыянальна-дэмакратычным напрамку. Шэраг культурных людзей давалі нам такую прадукцыю і зусім свядома яе давалі, на якой не можа выхавацца савецкі грамадзянін. Я маю на ўвазе некаторыя падручнікі і навуковыя працы паасобных ярых праціўнікаў савецкай улады, якія прыкрываюцца вуаляй лаяльнасці. Апошнія словы адгукнуліся в апейку трывогай. Тут было ўсё дакладнае, было блізкае, школа, і яшчэ асабліва. Да ўсяго гэтага нібы мела дачынення Алесева бяда. Недарэчна між няцямнай трывожнасці засела незразумелая лаяльнасць. Што яна за такая, ды яшчэ з гэтай вуаляй? Дакладчык прыкметна запаволіў гаворку, узняў голас, стаў рабіць агульныя вывады, як бы даваў наказ перад развітаннем. Падобна было, плывец набліжаўся да берага. Кіруючыся імкненнямі аб хутчэйшых тэмпах нашага будаўніцтва з аднаго боку і фактычным становішчам выканання нашага плана ў першым годзе пяцігодкі з другога боку, галадзец загаварыў урачыста і значна, нібы вылучаючы гэта як самае важнае ў дакладзе, Савет народных камісараў БССР у жніўні месяцы, зацвярджаючы кантрольныя лічбы, вынес пастанову перагледзець пяцігодку у бок яе павелічэння па важнейшых галінах народнай гаспадаркі і культуры. Я буду прасіць, каб сесія ЦВК зацвердзіла гэтую пастанову і дала дырэктыву, каб нашы гаспадарчыя органы сапраўды гэта зрабілі. Матэрыялы гавораць аб ажыццяўленні такога лозунга: выканаць пяцігодкі ў БССР у 3-4 гады. Гэты лозунг з'яўляецца баявым лозунгам сённяшняга дня. На гэтым дазвольце скончыць мой даклад. Ён згарнуў папку з паперамі і той жа цвёрдай, упэўненай хадою пайшоў ад трыбуны к сталу. Зала гучна, дружна запляскала. Моцна, горача пляскаў Башлыкоў, гледзячы на галадзеда з юначым захапленнем, пляскаў і апейка цвёрда, нехапатліва. Глядзеў то на галадзеда, то на іншых у прэзідыуме і біў у далоні. Апладзіраваў баявой задачы, таму што яна, калі здзейсніцца, павінна была прынесці зямлі людзям. Апладзіраваў дакладчыку, які нямала адкрыў яго вачам, поўны тым, што пачуў, быў задуменным. Час ад часу мімаволі прытрымліваў далоні ў далонях. Раз пораз збіраў клопатны зморшчык між броў, як бы хацеў штосьці яшчэ даўмець. Калі воплескі сціхлі, Чарвякоў падняўся і аб'явіў, што на гэтым вячэрняе пасяджэнне заканчваецца і што спрэчкі пачнуцца заўтра а 10 гадзін раніцы. У той вечар апейка вячэраў з Башлыковым. За вячэрай Башлыкоў доўга і шчыра хваліў даклад галадзеда, апейка толькі сказаў згодна: даклад багаты,. Не было ахвоты гаварыць асабліва. Але пасля вячэры у пакоі на адзіноце зноў стаў згадваць пачутае ў зале. Як і раней, многае захапляла, асабліва тое, які шырокі малюнак паўставаў з даклада, вся краіна была нібы перад вачыма. Захаплялі маштабы планаў, смеласць праектаў, сцінала дыханне, калі думаў пра агракамбінаты гіганты на месцы саламяных вёсак. Нельга было думаць спакойна пра тое, якія могуць быць знаёмыя мокуці, курані праз нейкі дзесятак гадоў. Малявалася проста штосьці казачнае. Але разам у думкі лезла і іншае. Калгасны рух перарастае нашы адпаведныя органы. Сяляне часта цераз галаву нашых арганізацый нечуванай хваляю ўліваюцца калгасы. Варта было даведацца пра агракамбінат, як сяляне самі пачалі валіць у калгасы. Чым больш разбіраў пачутае, тым больш брала нездавальненне. Небагата было дзелавітасці ў дакладзе, і глыбіні, сур'ёзнасці пры разборы становішча не шкодзіла больш. І складанасць становішча, складанасць задачы можна было б грунтоўней паказаць. Асабліва там, дзе гаворка была пра калектывізацыю, і, можа, не варта было такім лёгкім падаваць павышаны хлебанарыхтоўчы план. Калгасам, якія яшчэ толькі становяцца на ногі і сілу якіх так лёгка падарваць. Чаму маляваць было ўсё ў такім бадзёра-павярхоўным, фактычна непраўдзівым святле? Нічога. Таксама не трацячыся лішне. Всё яшчэ наперадзе. Супакоіў ён сябе, стараючыся заснуць. Не дадумаў, што яно гэтае ўсё. Ці жыццё наогул, ці сесія, якая толькі пачыналася. Устаў рана, хутка сабраўся, пазваў Анісю. Разам паснедалі ў людным, але па-ранішняму ціхім рэстаране. Выйшлі ў марозны ранак, пахадзілі крыху па ранішнім Мінску, потым у вестыбюлі. Седзячы ў зале, якая поўнілася людзьмі і гоманам, разгарнуў газету, на кожным месцы бялелі аркушы газет. Пабег вачыма, чым жыве краіна, свет. Ліквідуем непісьменнасць, заняткі не распачаліся своечасова, няма падручнікаў, план самаабкладання выканан толькі напалавіну, знішчаюць жывёлу у Магілёўскай вобласці. Выканаем дадатковыя планы па хлебазагатоўках да 1 снежня, націснем на кулака заможніка. Увага ўчапілася ў паведамленне: выкрыта органамі ДПУ і ліквідавана контррэвалюцыйная арганізацыя «Саюз вызвалення Украіны». Падтрымлівала сувязь з пятлюраўскім цэнтрам у Польшчы. На чале нібы мірны вучоны прафесар, савецкая ўлада даверыла яму пачэсную пасаду, а ён аддзячыў. Это быў не грозны і голы артыкул. Стрыманае, дакладнае паведамленне біла, здавалася, кожным словам. Вораг не спіць, віжуе, падбіраецца. Прабегла трывожнае, а што калі і Алеся вцягнулі ў такое кодло? Ён не ведае, а сам аблытаны. Не, каб было што, ведаў бы, пачуў бы, ён такі. Пасяджэнне ў гэты дзень пачалося ціха, без учарашняй святочнасці. Гасцей было мала, ў зале цяпер сядзелі амаль адны удзельнікі сесіі. Чарвяков аб'явіў: «Слова мае таварыш Нікіціна». Па праходу пайшла, неякавеючы пад агульнай увагай залы, не варушачы рукамі, дробная жанчына ў ботах, жакеце, доўгай спадніцы. На трыбуне яна момант разгублена маўчала, адно бегалі спалоханыя вочы, як бы. Першы раз пабачыўшы такое мноства твараў. Цішыня станавілася крытычнаю, калі яна адолела кволасць, адважна, голасна загаварыла пра тое, як багата ўжо зроблена в справе злучэння нашых жанчын в савецкае будаўніцтва. Пра тое, як багата ўжо зроблена в справе залучэння нашых жанчын в савецкае будаўніцтва. Па дакладу таварыша Галадзеда, перадыхнула яна момант, кінулася наперад. Я скажу некалькі слоў. Таварыш Галадзед, кажучы аб нарыхтоўках, казаў, што нарыхтоўку пальну семю мы выканалі добра, але мы не ўсё наша льносемя ўзялі. Зноў была хвіліна маўчання. Цяпер аб калектывізацыі. Таварыш дакладчык казаў, што мы ўжо меркаванні па пяцігадоваму плану, намечаныя на першы год, перашагнулі, але не адзначыў, што гэта не ва ўсіх акругах. Калі я закрану Віцебскую акругу, то там па калектывізацыі не пачаты край работы, там мала актыву, мала кінута культурных сіл, як аграномаў і гэтак далей. Тры раённыя аграномы ёсць, але і тыя слабыя. Вось у гэтым самае галоўнае, што ў нас мала работнікаў. Трэба кінуць усе сілы в адсталыя раёны. Заружавелая, яна з палёгкай радасцю, як чалавек, што выканаў свой няпросты абавязак, хутка сышла ў залу. З гэтага часу Апейка толькі назіраў, слухаў, зрэдку для памяці тое сёе запісваючы ў блакнот. Таварыш Галадзед указваў сваім дакладзе, што ён як бы сумняваўся, што план па калектывізацыі, які намечан, будзе, можа, не выканан. Барытон дужага з абветраным тварам, з кароткай шыі чалавека, старшыні калгаса з Бабруйшчыны, гучаў цвёрда, упарта. Я, таварышы, запэўняю, што пры такім тэмпе і пры такіх настроях сялянства, якія мы маем у цяперашні момант, мы не толькі можам выканаць, але і перавыканаць, і сумнявацца тут няма чаго. Але ў гэтай працы мы часта сутыкаемся з нашымі класавымі ворагамі. І нам тут трэба абмеркаваць, якія мерапрыемствы трэба ўжыць да гэтых кулацкіх элементаў. Бо тыя законы і тыя кодэксы, якія існавалі да гэтай пары, з'яўляюцца недастатковыя. Нам трэба на іх так нажаць, чтоб у іх кроў з вачэй палілася. Трэба даваць кулакам зямлі не максімальную норму, а мінімальную. Даваць ім участкі з сыпучымі пяскамі, няхай там папрацуюць. Сціпла, быццам пра асабістае, нецікавае для іншых, сказаў крыху Пугачоў, такое было ў старшыні прозвішча, пра справы калгаса. Паведаміў, што ёсць вялікі клуб, папрасіў, каб прыслалі дакладчыка, які б там зрабіў даклад аб культурным выхаванні. Асцярожна зачапіў жывёлагадоўлю, намёкам адзначыў, што ёсць вялікі крызіс, падтрымаў Галадзеда, што трэба, каб заводы рабілі машыны для калгасаў. Сёлета мне прыйшлося гаварыць з дзядзькамі з Урала. Пявуча, лагодна апавядала прыгожая з твару паўнаватая жанчына ў чырвонай касынцы Анішчанка. Апавядала, абапёршыся аб трыбуну локцямі, падаўшыся ўперад, пасміхваючыся, так спакойна і вольна, нібы гаварыла з сяброўкамі. Было відаць, што за трыбунай не першы раз і рада гаварыць. Гаманілі мы, і я пыталася ў іх, як, пыталася, на Урале будуюць камуны і калгасы. Яны гаварылі мне: «Цётка, калі б вы пабачылі нашы камуны, якія былі арганізаваны 10 гадоў назад, дак вы не сказалі б, што гэта была сялянская вёска. Зараз там жанчыны амаль што не работаюць на полі». Мы все обрабатываем, казалі, машинами, а жанчыны даглядаюць толькі быдла. У нас хваліліся добрае стадо свіней, кароў і дробнай скаціны. Дак чаму б і нам, таварышы, на Беларусі не арганізаваць так сельскую гаспадарку? Некаторыя дзядзькі нам і сёння яшчэ кажуць, што ў нас не можна будаваць калгасы, бо там балоты, там горы, там тое, там другое. Я думаю, што можна ў нас на Беларусі всю землю выкарыстаць на 100%. Таварыш Галадзет расказаў тут пра Асінбуд. Дзе ж вы бачылі, чтоб у старыя часы ўздумалі на балоце будавацца? Мы самі нядаўна туды ездзілі на экскурсію, так бачылі, што на гэтым балоце, якое займае 5000 гектараў, можна ўжо не толькі торф здабываць, але ўжо і трактар пусціць. Там так добра землю асушылі, што мы хадзілі амаль не цэлы дзень і не маглі налюбавацца. Разумна збалела, непакоілася яна пра сялянскую бяду, бясконцыя пажары, няшчасныя пагарэльцы. Дзядзькі будуюць добрыя хаты, шчыра бедавала і сама, але будуюць так густа, што між імі і аршыну дзецца няма куды. Лепяць хаты адна каля другой, і што ж выходзіць? Дах саломай накрыем, а да адной іскры гарыць уся вёска. Часам баба жару прынясе сабе ад другой цёткі, а то у свірані самагонку пачнуць гнаць. І так бывае: селянін гаруе, будуецца, а за 2 гадзіны всё добро яго гіне. Я думаю, калі пяройдзем на калгасы, тады зробім з нашых гор чарапіцы і будзем хаты крыць не саломаю, а чарапіцаю. Тады не будзем гарэць штогод. І добро не будзе гінуць, і лес траціць не будзем попусту. Стрыманы, здавалася, педантычны Некрашэвіч, што гаварыў паважна, роўна, як на лекцыі, нібы тлумачыў тую частку даклада, дзе Галадзет казаў пра дзейнасць некаторых спецаў. Буйны рост сацыялістычнага будаўніцтва завастрае класавыя супярэчнасці, і гэта ў выніку, тлумачыў Некрашэвіч, прыводзіць да ўзмацнення нацыяналістычных і праваапартуністычных тэндэнцый. Нацыяналістычныя тэндэнцыі, казаў прамоўца, маюць у Беларусі розныя формы. Беларускі нацдэм-дэмакратызм, яўрэйскі, польскі, расійскі шавінізм. У наш час, калі ворагі розных колераў кансалідуюцца на агульнай платформе шкодніцтва, а гэта у нас, як сказаў таварыш Галадзет, мае месца, павінна быць узнята самая жорсткая барацьба з усякай варожай пралетарыяту ідэалогіяй. З асаблівай увагай тлумачыў Некрашэвіч шкоду так званых лаяльных, бо пад маскай лаяльнасці гэтыя асобы могуць каваць самыя варожыя для пралетарыяту ідэалогіі. Лаяльных трэба пільна выкрываць, бо з адкрытым ворагам лягчэй ваяваць, чым са скрытым. Некрашэвіч заявіў, што такіх лаяльных у Беларусі, безумоўна, многа. Але калі пачаў тлумачыць характар лаяльных, то выйшла, што лаяльным можна абвясціць любога, хто буркнуў, што мала мяса, мануфактуры ці няма табакі. Всё ж, хоць Некрашэвіч не падаў ні аднаго факта, Апейка слухаў яго востра. Тое, што ён даведаўся з паведамлення пра выкрыццё Саюза вызвалення Украіны, быццам падмацоўвала Некрашэвічавы тлумачэнні, прыдавала ім грознага сэнсу, тым больш, што пад канец Некрашэвіч багата гаварыў пра такую лаяльнасць, як нацдэмакратызм, пры згадках пра які. Апейку заўсёды прыходзілі трывожныя думкі пра Алесяў лёс. Адзін за адным да трыбуны ішлі людзі з розных раёнаў і акруг, яны нібы далучалі яго да тых палёў, краёў, якіх ён не бачыў, але якія бачыць яму вельмі хацелася. Апейка пільна сустракаў кожнага новага прамоўцу. Яго ўвага была асабліва вострая ад таго, што ён не проста назіраў, што робіцца ў нязнаных краях. Ён шукаў, ён хацеў уведаць, што робіцца ў другіх, каб лепш зразумець сваё, тое, над чым столькі думалася і што яшчэ не ва ўсім было добра высветленае. Амаль з кожным прамоўцам шырылася шматгалоссе вялікага жыцця. У гэтым шматгалоссі былі разам і святочныя паведамленні пра зробленае, пра тое, што бядняк і серадняк ужо асазналі карысць калектывізацыі, і голая з гаркатою, з болем трывога, што ў новых арцелях у мястэчку сядзяць без хлеба і бульбы, што батракі не атрымліваюць норму хлеба, за клопатам, што слаба ідзе змаганне з цемраю, асабліва сярод жанчын, увайшоў залу клопат пра тое, што цяжка распаўсюджваць трэцюю пазыку індустрыялізацыі. Селянін гаворыць: «Мы ўсё даём, даём, а ў нас нічога няма». Не бачыць бяда таго, што робіцца за вёскай. Работніца з Мазыра, чарнявая, з тонкай доўгай шыяю, у гімнасцёрцы, спачатку няёмка збіваючыся, потым смялей, шчыра падзялілася скрухаю. Трэба многа старанна працаваць, а работніцы не могуць, бо няма сілы. Калі б нам далі магчымасць даставаць прадукты па таннай цане. Малады, з рашучым хударлявым тварам, всё точанае, рэзкае, з рашучым нелагодным голасам, старшыня райвыканкама паставіў рубам пытаннем: Чаму дасюль не спыняецца знішчэнне жывёлы, пра якое многія гаварылі яшчэ 2-3 гады назад? Сам дзелавіта, дакладна выкрывае прычыны. Першае: дасюль не вырашана пытанне пра кармы, жмыхі, карняплоды і гэтак далей. Было багата размоў, гаварылі, пісалі, аднак канкрэтна ў нашых саўгасах і калгасах яно ўсё яшчэ не вырашана. Другая прычына — это тое, што зараз пры аб'яднанні ў калектывы некаторыя сераднякі стараюцца збыць жывёлу, хочуць ліквідаваць сваю маёмасць, атрымаць грошы і гэтымі грашыма унесці пай. Нелагодным заклапочаным голасам не параіў, патрабаваў: трэба паставіць справу эканамічна, палітычна, тэхнічна так, каб жывёла ў нашай краіне не памяншалася ні ў якім разе. У прамове гарачага баявога хандогі з аршанскай акругі Апейкаву увагу зачапіла вестка, што жыхары аднаго раёна прынялі пастанову пра арганізацыю адзінай раённай камуны. Думаючы, якая гэта будзе камуна, Апейка чуў, як хандогі на поўны голас заяўляў, што яны ў акрузе не могуць абслужыць гэты шпаркі рух калектывізацыі агранамічнымі сіламі і не маюць адкуль іх узяць. Перад намі стаіць другое пытанне, па якім мы пакуль не маем ясных указанняў з боку НКЗ. Рынуў хандогі далей без перадыху. Куды дзяваць наша кулацтва? Мы ведаем адно, што кулацтва нельга пускаць у калгасы, і мы яго не пускаем. Але з другога боку, як я ўжо сказаў, амаль што цэлы раён калектывізуецца. Галадзед, павярнуўшы галаву да трыбуны, упэўнена перабіў яго, параіў: на балота высяляць! У нас і балот свабодных няма. Адразу з запалам адказаў хандогі, пазіраючы ўсё ў залу. Галадзед прамаўчаў. Хіліўся над сталом, стаў нешта пісаць. Значыць, нам трэба высяляць кулакоў. Зараз жа, для таго, каб мы маглі своечасова землеўпарадкаваць гэту тэрыторыю, дзе ствараюцца калгасы. Але запасных. зямельных фондаў у нас няма, і ў той жа час пакідаць кулака сярод той тэрыторыі, дзе арганізуецца калгас, немэтазгодна. Высяляць кулакоў на паасобныя пасёлкі — гэта значыць аб'ектыўна з неарганізаваных кулакоў насаджваць арганізаваныя контррэвалюцыйныя арганізацыі. Мы не можам на гэта пайсці. Так што ў такім важным пытанні мы павінны мець ясныя ўказанні. Калі Чарвякоў аб'явіў, што словам мае таварыш Карась, Аніся першы момант не паверыла, што гэта ёй. Недаверліва зірнула да Апейкі, і толькі калі ён вачыма паказаў у бок прэзідыума, трэба ісці, захапалася папраўляць жакецік, важкавата ўзнялася, працісквалася к праходу нясмела, збянтэжана, але між радоў пайшла ўжо, здавалася, цвёрда ўпэўнена. Калі яна стала за трыбуну, то яе мала было і відаць. Апейка нібы ўпершыню ўбачыў, якая яна дробная, нявідная. Яна, здалася, доўга маўчала, не ведала, з чаго пачаць, не магла супакоіцца. Падрыхтаваную паперку не даставала, згубіла ці забылася пра яе. Апейка не зводзіў воч з яе, хваляваўся сам, хацеў падбадзёрыць, памагчы. Яна, шукаючы, пабегла вачыма па зале, знайшла яго. Ён падбадзёрліва кіўнуў ёй: «Смялей трэба». Яна адарвала позірк і пачала без паперкі. Цяпер от таварышы рабочыя кажуць, што ў іх няма жыроў, няма добрых кватэр і польтаў не хапае, то таго няма, то етаго не хапае, і это ўсё ад таго, што наша сельская гаспадарка слабая. Вот першая наша задача, чтоб падняць сельскую гаспадарку, зрабіць калектывізацыю. Яна гаварыла мякка, раздумліва, нібы разважала ў голас. Трэба, чтоб рабочыя звярнулі ўвагу на сяло, на калектывізацыю, падумала яна ў голас, разважліва стала развіваць думку. Бо калі мы пастроім сталоўкі, як тут казалі, а нам не будзе мяса і хлеба, то сталоўка будзе стаяць, і ў ёй не будзе чаго абедаць. Калі мы пастроім добрыя дамы ў горадзе, там таксама трэба будзе, чтоб было што есці. І вот я думаю, што мы павінны асабліва падумаць, чтоб падняць сельскую гаспадарку. Памаўчала і дадала разумна: А без падняцця прамысловасці мы яе, канешне, не паднімем. Апейка з радасцю кіўнуў ёй, думкаю пахваліў: малайчына. Аніся зноў трохі помаўчала, не шукала вачыма Апейку, глядзела кудысьці над радамі, разважала сама з сабою. От тут я чула, як таварыш Галадзет дакладваў, што вялікі здвиг е у калектывізацыі. У голасе яе паявілася, заўважыў Апейка, нешта новае, не мяккае. Праўда, багато арганізавалася калектываў. Я бачыла, што таварыш Галадзет я таму рады, а также і ўсё кіраўніцтва. Але справа не толькі ў колькасці, всё цвярдзеў яе голас, але і ў якасці калектываў. Яна не тое, што параіла, наказала: не трэба спяшыць, чтоб нарабіць іх вялікую колькасць. Апейка чуў, што зала ўся прыціхла. Галадзет у цішыні спакойна, цвёрда заявіў: «Не, гэта не так». Яна, гледзячы ўсё ў залу, упэўнена, упарта павяла сваё: трэба, чтоб яны былі добрыя, чтоб людзі не разбягаліся з калектыву. Па зале прайшло хваляванне. Вельмі мала ў каторых сёлах аб'ясняецца, чтоб сяляне зналі, што такое калектыў, дакарала судзіла яна, чтоб яны ішлі туды з ахвотаю, Чтоб селянін цёмны сам бачыў, што толькі калектыў вывядзе яго з бяды. Трэба добівацца, чтоб нашы калектывы былі добрыя, чтоб калектыў не разлазіўся, чтоб ён другім паказваў добры прыклад, і тады калектывы будуць арганізоўвацца амаль што самі. Галадзец штосьці дзелавіта запісваў. Аніся неспакойна перавязала вузелок хусткі, паправіла жакецік. Я хачу сказаць яшчэ пра ветэнараў. Амаль тым жа тонам загаварыла яна. Папярэдні чалавек казаў пра это, і вельмі правільна. Калі ў нас няма ветэнараў, то скаціна можа і захварэць, і падохнуць. А па-другое, мы самі можам захварэць ад скаціны. Папярэдні чалавек казаў, што багата кароў хварэе сухотамі. Я сама магу сказаць, што ў нашым саўгасе каровы захварэлі сухотамі, дак іх взялі на лячэнне. А хто знае, што ў сялян каровы не сухотныя? А цераз малако хвароба можа перадасца ўсім. Трэба яшчэ паглядзець на сялянак, бо ўсе прадукты ідуць цераз рукі жанок. Наша сялянка цёмная, яна яшчэ мало знае, як культурну карову падаіць і як свінню выкарміць, куды яе можна і куды не можна пушчаць. Таму свіння ў сяле есть тое, што не трэба. У ёй заводзіцца трыхіна. І это ўсе ідзе рабочым, і рабочы не знае, што есть сало з трыхінаю. Трэба, кеб сялянка була граматнай і культурнаю. І от яшчэ хочу сказаць сваю думку пра тое, што ў нас няма навучання па сельскай гаспадарцы. У нас е пачатковая школа, потом сямігодкі і розныя тэхнікумы, а такой асаблівай навукі па сельскай гаспадарцы для тых, хто робіць, няма. І от трэба было падчыніць такія школы, чтоб і сяляне, і калхознікі вучыліся. Бо раней яны вучыцца не маглі, а вучыцца трэба і нам. Яна сышла расчырванелая, вся яшчэ поўнае хваляванне. Уже за яе спіной устаў Чарвякоў, аб'явіў, што ранішняе пасяджэнне канчаецца. Апейка стаў чакаць Анісю ў праходзе, яна памкнулася да яго ўзрадаваная. Ой, ой, мабуць, нагаварыла я, зіркнула Аніся на яго, ледзь пайшлі. Апейка супакоіў. У цэлым добра нагаварыла, толкова. Як пабачыла, сколькі глядзіць народу, так сэрца бы зайшлося, забула ўсё. У вачах былі і перажыты страх, і радасць. Не помню, як і пачала, а потом якось смялей стало. Да таго, што нават са старшынёй СНК в спрэчку ступіла. Ах, я хіба хацела? У вестыбюлі іх чакаў Башлыкоў. Аніся й яму павінавацілася: ой, мабыць, нагаварыла. Башлыкоў адвёў вочы. Асобныя думкі былі правільныя, але тое, што вы па сутнасці выказаліся супраць нашых тэмпаў, вядома, падтрымаць нельга. Ну от, я ж казала. Слухаючы вас, можна было падумаць, Башлыкоў зірнуў на Апейку, нібы чакаў згоды, што ў нас няма растлумачальнай работы, што мы не турбуемся пра якасць калгасаў. Я казала, не трэба было мне паручаць. Адна рэч, нібы не чуў Башлыкоў, выступленне дома сярод сваіх, дзе ўсім вядома сапраўднае становішча, а другая на сесіі, дзе ты ўжо выступаеш ад імя раёна перад рэспублікай. Маленькая розніца. У прынцыпе, трэба было гаварыць тое, што падрыхтавана было, абмеркавана. По-мойму, яна і так сказала толкова, заступіўся за Анісю Апейка. Аніся шчыра прызналася Башлыкову: я як выйшла, ой, бог ты мой, все забыла, все пайшло іначай. Башлыкоў прамаўчаў ёй, уважліва ўгледзеўся в Апейку. Тут, відаць, Іван Анісімавіч даў накірунак, пранікліва прамовіў ён. Вельмі знаёмыя некаторыя установкі. Ну, гэта ты дарэмна, нахмурыўся Апейка. І на выступленне дарэмна нападаеш. Выступленне разумнае і з фактычнага боку, і з палітычнага, з націскам сказаў ён апошняе слово. За абедзенным сталом Аніся то знарок смяялася, то шчыра трывожылася, нагаварыла. Добра, што Башлыкова пазвалі знаёмыя, і ён абедаў за другім сталом. Апейка вясёлымі жартамі падвесяліў чулага прамоўцу. Да і сяброўка яе памагала. Ну, калі б і не так нешта сказала, ёсць бедаваць чаго, толькі таго і гора. Анісі давялося яшчэ пачырванець пад самы канец вячэрняга пасяджэння, калі дакладчык выйшаў да трыбуны з заключным словам. Некаторыя таварышы, выступаючы ў спрэчках, казаў Галадзед, пры цэлым шэрагу правільных з іх боку заўваг в сваіх прамовах дапусцілі і шэраг прынцыповых памылак. Кой-хто з выступаўшых прамоўцаў спрабаваў так паставіць пытанне, што трэба наперад адбудаваць сельскую гаспадарку, а тады будзе лепш развіваць і прамысловасць. Адна сялянка тут сказала, што калі мы пабудуем спачатку сельскую гаспадарку, то ў нас будзе і мяса, і масла і гэтак далей, што мы зможам гэтыя прадукты вывозіць за межы, атрымоўваць грошы, за якія можна будаваць добрыя кватэры і гэтак далей. Такая пастаноўка пытання прынцыпова няправільная. Камуністычная партыя зусім выразна і правільна паставіла пытанне, што толькі на базе высокай тэхнікі і культуры, на базе машынізацыі сельскай гаспадаркі можна мець сапраўдны яе уздым. От я знала, ціха прамовіла Аніся. Апейка паціснуў ёй руку, супакоіў, у думках запярэчыў Галадзеду. Дык хіба ж яна супраць гэтага выступала? Яна казала ж, што для таго, каб хутка расла прамысловасць, трэба, каб і сельская гаспадарка не была ў заняпадзе. Добра вялася, правільна казала. Таварышы, трэба мець на ўвазе, вучыў Галадзед, што нават і пры жырнай сельскай гаспадарцы і пры шырока разгорнутай лёгкай прамысловасці, калі ў нас не будзе буйной машыннай індустрыі, мы рызыкуем ператварыцца ў добрую калонію індустрыяльных дзяржаў. У гэтым асноўнае пытанне. З большасці спрэчак, якія тут праходзілі па майму дакладу, заканчваў Галадзед, відаць, што калектывізацыя сельскай гаспадаркі БССР знаходзіцца ўжо на такой ступені, калі пры ўсіх спробах кулака дэзарганізаваць беднату і серадняка, якія імкнуцца ў калектыў, мы бачым, што ўжо самі беднякі і сераднякі пачынаюць агітаваць друг друга за калектывізацыю. Мы чулі з гэтай трыбуны, што именно самі сяляне і сялянкі кажуць, што калектывізацыя — гэта адзіны шлях уздыму сельскай гаспадаркі БССР. І вось, именно улічваючы гэта, я і паставіў сваім дакладзе пытанне рабром аб тым, каб до конца 1930 года удзесяцярыць колькасць калгасаў і плошчу пад імі. Гэта задача цяжкая, але мы павінны яе не толькі паставіць, але і вырашыць, чаго б гэта нам не каштавала. Все дні былі запоўнены пасяджэннямі. Пасяджэнні былі раніцай, былі ўвечары. На ранішнія спяшаліся, ледзь развідняла. З вячэрніх прыходзілі познім вечарам. Пасля дзённых клопатаў вячэралі голасна, доўга, доўга не маглі ўгаманіцца. Апейку да позняй ночы не спалася. У поцемку, радкаватым ад святла з вуліцы, яшчэ нібы сядзеў на сесіі. Успамінаў пачутае, абдумваў, ацэньваў выступленні, меркаванні прамоўцаў. Асабліва уважліва разбіраў ён у думках даклад аб калектывізацыі, з якім выступаў наркам земляробства Рачыцкі. Чым больш у ціхім поцемку вночы Апейка абдумваў усё, што чуў днём у дакладзе, тым больш мацнела дваістае ўражанне ад яго. Наркам даволі стрымана гаварыў пра поспехі і праўдзіва казаў пра цяжкасці, якія перашкаджаюць разгортваць калгасы. Нядрэнна было б мець пару тысяч трактараў да вясны для падмацавання таго калгаснага руху, які мы маем, аднак спадзявацца на атрыманне ў бліжэйшыя гады той колькасці трактараў і машын, якая нам патрэбна, не прыходзіцца. Рачыцкі не таіў, што вельмі мала ёсць спецыялістаў для калгасаў. Разумна дадаў, што спецыялісты, якія патрэбны, павінны мець асаблівую падрыхтоўку для працы ў агромністых гаспадарках. Патрэба ў спецыялістах, сказаў ён, перавышае ранейшыя планавыя разлікі самае меншае ў 10 разоў. Гэтае пытанне нам вырашыць не пад сілу, адкрыта дакладваў ён, і на бліжэйшыя гады мы ў гэтых адносінах будзем мець вялікія цяжкасці. Вслед за гэтым, сціскаючы рукамі край трыбуны, лабата набычыўшыся, амаль не варушачыся, Рачыцкі абураўся. Ёсць спробы запужаць, што арганізацыйна і тэхнічна мы не будзем здольны абслужыць таго калгаснага руху, які маецца зараз і які нарастае ўсё з большай сілай, не сумеем гэты рух прыстасаваць да нашай арганізацыйнай здольнасці, тэхнічнай узброенасці і фінансавай магчымасці. Такія настроі, па-мойму, надта шкодныя, і іх трэба з усёй рашучасцю, з усёй сілай выбіваць. Рачыцкі нібыта шчыра гаварыў. Мы маем шэраг выпадкаў, калі калгасны рух пераліваецца з-за межы уплыву асобных звенняў савецкага апарату і праходзіць часта без належнага арганізацыйнага кіраўніцтва савецкіх устаноў. Хто-хто, а Рачыцкі добра ведаў, што рух гэты не быў такі стыхійны і не пераліваўся сам сабою, што на арганізацыю яго даводзілася нямала траціць сілы. Рачыцкі загадзя аб'яўляў, што калгасы не атрымаюць належнай тэхнікі і што грашовая дапамога будзе недастатковая. Наша галоўнейшая задача на бліжэйшы час, гаварыў ён, гэта мабілізаваць все рэсурсы, якія маюцца ў самога сялянства, і цалкам накіраваць іх на сацыялістычную рэканструкцыю сельскай гаспадарцы. І тады ў зале, асабліва потым уночы, калі нанова перабіраўся, тачыла Апейку трывожная. І спецыялістаў для калгасаў амаль няма, і тэхнікі мала, а быццам грэх лічыцца з гэтым. Адно імкненне над усім, абы хутчэй пабольш сабраць. Нявесела было на душы, калі згадаў, як Рачыцкі, зазначыўшы, што частка калгасаў засмечана кулацка-нэпманскім элементам, заявіў, што нібыта праз гэта калгасы ўхіляюцца ад здачы лішкаў прадуктаў і сыравіны, не выконваюць дагавораў па кантрактацыі. Рачыцкі заявіў, што трэба весці рашучую барацьбу з такімі ілжэкалгасамі, тымі калгасамі, якім, думалася Апейку, можа, найбольш патрэбна цярплівая ўвага, разумная дапамога. Ці яму, наркаму земляробства, не было вядома, што гэтыя ілжэкалгасы часта не выконвалі дагавораў таму, што ледзь станавіліся на ногі. Адным сказам наркам зазначыў, што асаблівую увагу грамадскасці трэба звярнуць на падрыхтоўку калгасаў да веснавой сельскагаспадарчай кампаніі, кампаніі, якая багата для каго была першай незвычайнай вясной. Багата думаў Апейка пра тое, што казаў. У садакладзе Тарасенко, старшыня клімавіцкага райвыканкама. Клімавіцкія былі героямі сесіі, іх хвалілі, па іх заклікалі раўняцца. Апейка слухаў гэта з недавер'ем. Кожны раз ажывала, нагадвалася тое, што бачыў і чуў у Жлобіне. Тарасенко стаў за трыбунай незвычайна для героя сціпла, у старэнькім піджаку з цёмнай сарочкай, з клопатным круглым ілбом, дзелавіта сабраны, і загаварыў сціпла, дзелавіта, фактамі, лічбамі. Не тоячыся, адкрыта загаварыў пра цяжкасці, пра сумненні, пра непаладкі. Разумна сказаў, што арганізоўваць калгасы з раздробленых гаспадарак — гэта зусім не тое, што ствараць іх на абшарніцкіх землях, як было раней. Зазначыў, што былі таварышы, якія наогул сумняваліся, што можна стварыць добрыя калгасы ў нашых умовах са старымі традыцыямі зямельнай палітыкі. Не таіў, што нават не ўсе члены партыі адразу і лёгка паверылі ў калгасы, што цвёрдай сцяной сталі на калгаснай дарозе жанчыны. Вабіла яго манера гаварыць. Гэта быў нібы не садаклад, а гутарка відавочцы, які глухаватым голасам проста, адкрыта расказваў усё, што бачыў, што рабілася перад яго вачыма. Але ён быў не толькі добры апавядальнік, а і ўдумлівы, разумны чалавек. Апейка пераконваўся ў гэтым чым далей, тым больш. Узяць хоць бы тое, што ён асабліва вылучыў думку, што арганізаваць калгас багата лягчэй, чым замацаваць, наладзіць яго. Асабліва мы цяжка адчувалі сябе пры складанні ўнутранага распарадку калгаса, казаў ён спакойна, разважліва. Гэта ж не калгас, які аб'ядноўвае якіх-небудзь 5-7 двароў. Это калгас, які мае 600 рабочых рук. Это, што называется, добрая фабрыка. Ім неабходна даць кожнаму работу. І трэба, каб гэтая работа была прадукцыйная. Трэба, каб яны не шаталіся па полі або па кутках, а каб яны працавалі. Прыклада ў нас не было нідзе. Нідзе не было такіх планаў унутранага распарадку. Бюро раённага камітэта партыі прыйшлося ператварыцца ў калгас саюз. Мы сядзелі і самі пісалі, прыдумвалі, якім чынам пабудаваць унутраны распарадак. Так і склалі распарадак, якім карыстаюцца і цяпер. Ён не маляваў ідылічнай карціны. На той зямлі, пра якую расказваў ён, не было амаль тэхнікі. Удалося дабіцца двух трактараў. Тады як трэба іх нямала небагата 50. І не таіў, што людзі, было такое, падавалі заявы, каб выйсці з калгаса, і што была пагроза, што калгас распадзецца. Можа быць, толькі цвёрдая воля раённага кіраўніцтва ўтрымала калгас. Зразу ж правялі сход і выключылі з калгаса некалькі найбольш заможных, выключылі падняўшы хадайніцтва перасяліць іх у іншае месца, на землі запаснога фонду. У другім сельсавеце амаль цэлая арганізацыя заявіла, што ні за што не пойдзе ў калгасы. Тарасенко адкрыта сказаў: і што вы думаеце? Прыйшлося біцца з гэтай участкаю доўгі час. І толькі калі адвялі добры участак для калектыву, вся вёска пайшла ў калгас. Ён не хаваў, што ў раёне ёсць досыць нездаровыя моманты. Сяляне распрадаюць маёмасць. Вельмі мала аграномаў, мала хат чыталень. Калі ён сказаў гэта, наркам перабіў яго: «Чытальні самім будаваць трэба». Тарасенко загарэўся: «Як гэта можна?» Ён загаварыў голасна, з абурэннем: «Вы дайце ім хоць першы ўраджай зняць. У іх сродкаў няма». Пазней ён яшчэ раз папрокам заявіў: Трэба замацаваць калектывы. А іх можна замацаваць не толькі гутаркамі і рэзалюцыямі, а канкрэтнай дапамогай. Ён сказаў і больш, і лепш, як іншыя. І ўсё ж, успамінаючы, перабіраючы яго садаклад, Апейка адчуваў, што казаў ён не ўсё разумна. І ён амаль усе перашкоды бачыў у стараннях кулакоў. Ён як бы не верыў значэнне таго, пра што сам жа гаварыў, што самае цяжкае і важнае — гэта арганізаваць людзей па-новаму, наладзіць добра гаспадарку, пераканаць селяніна, ад якога ў калгаснай справе будзе ўсё залежаць. З выступлення Тарасенкі выходзіла, што ледзь не ўсе тыя, хто не хацеў ісці ў калгас, гэта кулакі ці, ва ўсякім разе, падгавораныя імі. Не толькі з таго, што чуў у Жлобіне, але і з выступлення бачыў Апейка, што сяляне на Клімаўшчыне не ўсе, вядома, але, відаць, многія былі ў калгасах не з добрай ахвоты, а ад страху высялення на запасныя землі. Можна было думаць, што пераселена там на запасныя землі ўжо нямала. Не, там, мабыць, не асабліва давалі часу сялянам думаць. Згадвалася, у перапынку ў гаманлівым вестыбюлі Апейка загаварыў з Тарасенкам пра жлобінскую сустрэчу. Тарасенка ведаў не толькі Ярашчука, але і Барадатага. Ярашук, канешне, на прасткі лезе, не ўмее выбіраць сцежкі. Без падыходу чалавек, казаў Тарасенка, дымячы люлечкай. Я казаў яму гэта. Але што зробіш? Чаго няма, таго няма. А людзей на сяло трэба, ўсіх, каго можна, падабралі. Работы багата. Вот і Ярашчук патрэбен. Без Ярашчука не абыдзешся. Ды ён і не зломак, разаб'ецца, зробіць. А от гэты Кузьма, барада гэтая, згадаў Тарасенка, гэта тып. Всё сяло каламуціў. Не кулак, а горш кулака. Так што дзіва, што Ярашчуку дапякло. Мне самому дапякло. Разумна зрабіў, што з'ехаў. У час выкруціўся. Апейка і тады ў вестыбюлі, і потым, успамінаючы, адчуваў, што гаворка гэта была непрыемная Тарасенку. Недарма ж ледзь падышлі знаёмыя, загаварыў пра іншае, падаўся з імі. Не адступала, вярэдзіла Апейку ў цішы ночы тое, што гаварылі прамоўцы пасля Тарасенкі. Яго адкрытасць на трыбуне падахвоціла людзей на шчырасць. Амаль увесь час білася ў выступленнях жывое, турботнае жыццё. Адзін казаў, што ў радзе калгасаў зроблена толькі фармальнае абагульненне маёмасці і сродкаў, што сяляне не спадзяюцца на цвёрдасць калгаснага грунту. Другі заяўляў, што нельга дабіцца інтэнсіфікацыі сельскай гаспадаркі без мінеральных угнаенняў, трывожыў, што мінеральных угнаенняў калгасам будзе вельмі мала і што дырэктывы аб будаўніцтве завода мінеральных угнаенняў не выконваюцца. Старшыня калгаса з Пухавіцкага раёна паскардзіўся, што з-за таго, што няма машын, як працавалі трохполкай, так і працуем. Калі ж мы ў калектывах будзем працаваць трохполкай, які толк будзе? На тое, што няма машын, скардзіліся багата хто. Машын не было у большасці нават такіх калгасаў, якія жывуць ужо па 2-3 гады. Прамоўца з Полаччыны шчыра дакладваў, што ў калгасах няма цвікоў, няма пастромак, хамутоў. На сотню коней ёсць 20 хамутоў, бо іх нельга купіць, бо сыравіны няма. Добра, што ў нас лаза ёсць, дык мы з лазы зрабілі. А ў некаторых калектывах, можа, і лазы няма. Ён казаў з болем, з гневам: усе таварышы астанаўліваліся толькі на трактарах. Толькі думалі, што адзін недахоп, калі трактара мы не маем. Як мы машынамі забяспечаны? Калі, напрыклад, у калектыве ёсць малацілка, а ў ёй зламалася шасцяронка, то купіце, калі ласка, новую малацілку, бо няма чым замяніць зломленую частку. Калі мы прасілі лемешы, то нам не прыслалі ні аднаго лемеша, а прыслалі плугі. Голас яго ўсё званчэў, усё гарачэў, ён, шчыра бядуючы, ўжо нібы вінаваціў кагосьці. Калі паглядзець, які калектывы атрымліваюць даход, дык ніякага. Все сродкі ідуць на пабудову. У калектыве ў нас часта ёсць босыя і голыя. Крэдытаваннем яны не забяспечваюцца. Мы атрымалі на ўвесь калектыў чатыры пары падошвы. А дзе нацельная бялізна? А дзе ніткі, якімі мы павінны абшывацца? Калектыву няма на сённяшні дзень на што пашыць адзежы. Пасля такіх галасоў Апейку няёмка было згадваць спрэчкі пра тое, дзе будаваць агракамбінаты, аграгіганты. Дамаганні, каб да трох раёнаў агракамбіната далучыць яшчэ чацвёрты. Між неспакою гэтых галасоў памяць трымала іншае, як Аксючыц з Міншчыны з філасофскай глыбакадумнасцю разважаў і тлумачыў, што чым шкодныя гаворкі пра тое, што тэмпы калектывізацыі вялікія, што іх трэба зменшыць. Ці можам мы так ставіць пытанне? Пытаўся ён пафасна, акідваючы залу позіркам. Пачакаўшы момант, адказаў сам жа: Калі б мы сабе паставілі пытанне аб тым, каб гэтыя тэмпы зменшыць, то гэта значыла б паставіць пытанне аб тым, што трэба нашу класавую барацьбу на вёсцы зменшыць. Так ставіць пытанне мы не можам. Эта пастаноўка пытання не наша. Апейка мімаволі падумаў з іроніяй: Мудрэц. Адзін прамоўца, расказаўшы, колькі давялося патраціць і часу, і сілы, каб дабіцца звычайнай сіласарэзкі, ехаць аж у Мінск са старшынёй акруговай РСІ, заявіў трывожна: Калі ў далейшым мы будзем адчуваць такую слабую дапамогу, мы не зможам належным тэмпам развіваць справу сельскай гаспадаркі. Вельмі разумна сказаў ён. Справа калектывізацыі на сённяшні дзень з'яўляецца яшчэ новай справай. Мне здаецца, мы павінны гэтыя самыя калгасы выхоўваць, як малых дзяцей, каб яны лепш узмацняліся, яшчэ большую, шырэйшую трывогу пачуў Апейка у выступленні старшыні акружнога выканкама з Магілёўшчыны Малашонка. Нам заўсёды здавалася, павольна, басавіта гуў Малашонак, што мы зрабіць суцэльную калектывізацыю ў Клімавіцкім раёне зможам за кошт сродкаў, якія маюцца ў нашым распараджэнні. Але мы павінны былі пераканацца ў тым, што справа калектывізацыі нават аднаго раёна явілася непасільнай для нашых акруговых устаноў. Як і даклад, з супярэчлівымі пачуццямі ўспамінаў Апейка заключнае слова Рачыцкага. Адказваючы прамоўцам, што турбаваліся пра кадры, пра тэхніку для калгасаў, прызнаўшы, што пытанне аб кадрах з'яўляецца самым адказным, Рачыцкі цвёрда заявіў: Існуючая сетка навучальных устаноў, нават калі яна і будзе некалькі пашырана, не зможа вырашыць тых задач, якія мы самі сабе ставім, і не зможа на працягу 2 гадоў папоўніць склад кадраў з ніжэйшай і сярэдняй адукацыі і нават на працягу 3 гадоў. Другое пытанне, якое заняло досыць вялікае месца ў спрэчках, казаў Рачыцкі, гэта тэхнічная ўзброенасць. Гэтае пытанне таксама На працягу 2-3 год і нават у канцы пяцігодкі цалкам не будзе вырашана ў такім аб'ёме, у якім патрэбна. Ён гаварыў мерна, выразна, як чалавек, які ведае і тое, пра што гаворыць, і тое, як трэба ўсё ацэньваць. Гэтае веданне, адкрытасць выклікалі павагу да яго. Неспадзяваным зноў было тым жа тонам ён заявіў пад канец: «Сёння на сесіі як быццам не было чутно аб такой пастаноўцы пытання, што калі мы не маем тэхнікі, не маем патрэбных кадраў, добрага арганізацыйнага апарату, трэба нам устрымацца з калектывізацыяй. Не чутно было аб гэтым. Відаць, такі настрой пераламіўся ўжо жыццём, сапраўднасцю, якую мы маем. Тыя таварышы, якія аб гэтым гаварылі, ужо ўсвядомілі, што гэтае пытанне не з'яўляецца рашаючым». Апейка быў згодны: калектывізацыю трэба разгортваць як толькі можна. Але развагі яго упарта тачыла сумненне. Усё ж нашто было казаць так, нібы ні тэхніка, ні кадры, ні арганізацыйны апарат нічога не значаць, нічога не рашаюць? Нібы і не абавязкова лічыцца з рэальнымі магчымасцямі. Нашто такое легкадумства? Апейка не разумеў гэтага, не мог зразумець. Адчуванне шырыні і супярэчлівасці жыцця не давала Апейку спакою ўвесь час. І калі абмяркоўвалі бюджэт, і калі абгаворвалі даклад пра чыстку савецкага апарату. Асабліва багата было гарачых выступленняў, калі ішлі спрэчкі пра бюджэт. Людзі з усіх краёў, найбольш жанчыны, неслі к трыбуне бяду сваіх вёсак, родных людзей, якія паслалі іх сюды, у сталічную залу, наказалі ім. Прасілі сродкаў на бальніцы, школы, крамы, дзіцячыя яслі, хаты чытальні, лазні, прасілі настаўнікаў, дактароў, дакладчыкаў, прасілі лякарствы, апал, святло. Скардзіліся, што мучыць бездараж, што мала кніжак для дзяцей, што не хапае газы, ботаў, адзення, махоркі. Зямляк з Мазыра вельмі разумна гаварыў пра тое, што зарастаюць вакол Прыпяці рэкі і сплаўныя каналы. Прасіў грошай на рэгуляванне рэк, даказваў, што неабходна пашырыць меліярацыю, якая дасць багата ўрадлівых зямель. Розныя нязлагадныя думкі засталіся ў Апейкі ад даклада намесніка наркама РСІ Рыскіна. Рыскін, вельмі зграбны ў акуратнай гімнасцёрцы, зграбны ў рухах, спакойна, разумна растлумачыў, чаму неабходна чыстка дзяржаўнага апарату і чаму ёй дадзена такая ўвага. Ён адразу ж заявіў, што дзяржаўны апарат в асноўным складаецца з адданых справе сацыялістычнага будаўніцтва работнікаў. Услед за гэтым жа лёгкім тонам, але сур'ёзна, дзелавіта сказаў ён, што побач з адданымі людзьмі працуюць і значныя кадры такіх, якія шкодзяць сацыялістычнаму будаўніцтву. Нарэшце мы маем, энергічна вёў ён далей, катэгорыю нешматлікую, паасобныя адзінкі, у якіх, бясспрэчна, маецца прытупленне камуністычнай пільнасці, людзей, якія згубілі рэвалюцыйнае чуццё. Такіх людзей, якія не бачаць, што робіцца вакол іх, не могуць ахапіць усіх гэтых складаных задач, людзей, якія паддаюцца ўплыву класава варожых нам сіл. Рыскін заявіў, што месцамі назіраецца агіднейшае скрыўленне класавай лініі, месцамі поўнае разлажэнне. Ён стаў абурана крытыкаваць наркамзем, вся дзейнасць якога ішла на развіццё кулацкіх гаспадарак, насаджэнне хутароў, супроць калектывізацыі. Строга судзіў Рыскін. Фінансавыя органы за неправільную лінію пры абкладанні служыцеляў рэлігійных культаў, недастатковую цвёрдасць пры спагнанні падаткаў з буйных прыватных гандляроў, з прыватнага сектару сялян. Аказалася, што ў рэспубліцы, у Мінску, Гомелі, Віцебску, Магілёве, як і раней, дзейнічаюць яшчэ нямала буйных гандляроў, якія ўсяляк выкручваюцца ад падаткаў, ад фінансавага кантролю. Рыскін, вінавацячы, сказаў, што фінансавыя органы на дзяржаўны і кааперацыйны сектар націскалі больш, як на прыватны. Ён даводзіў гэта тым, што прыватны сектар мае большую суму нядоемкі. Рыскін вінаваціў, што выяўлена толькі каля 2% кулацкіх гаспадарак, што багата выпадкаў, калі кулак залічваецца ў сераднякі. З усяго гэтага Рыскін вывеў, што класавая лінія часта не вытрымліваецца, з'ява недаравальная ва ўмовах нашага сацыялістычнага наступлення на варожыя элементы. Рыскін паказаў некалькі прыкладаў таго, хто быў вычышчаны, зняты з пасад. Тут былі і бюракраты, і растратчыкі, і п'яніцы, і хабарнікі, і жулікі. Всё гэта былі людзі, якіх належала гнаць. Апейку не спадабалася адно, што плён нялёгкай гэтай працы мераўся на працэнты. Рыскін крытыкаваў Пухавіцкі раён за тое, што там 1,5% па першай катэгорыі бюракраты вычышчаны толькі. «Здаецца, — сказаў Рыскін, — тут праца была зроблена няправільна, у бок недавыканання. 0,4% супрацоўнікаў, аднаго чалавека, тады як у наркамземе вычышчана 9%. Нібы па чыстцы трэба ставіць сабе нейкі план, выконваць яго», — падумаў нязгодна Апейка. «Разумна, — зазначыў Рыскін, — што пры чыстцы больш стараліся выяўляць былых людзей, хоць і гэта трэба, і мала давалі ўвагі людзям, якія шкодзілі сваёй дзейнасцю цяпер, злосным бюракратам, што не зважаюць на сваё пралетарскае паходжанне і партыйную прыналежнасць». У дакладзе было багата талковага, і тым больш чутна вылазіла ў ім неразумнае. З прыкладаў розных памылак Рыскін асабліва вылучыў рашэнне, што прынялі ў Гомелі у Акрфа. Рыскін чытаў яго гнеўна, як недапусцімы факт. Прымаючы пад увагу спецыфічныя ўмовы работы у Акрфа, Рыскін трымаў лісток у руцэ, кідаў у залу позіркі, нібы запрашаў далучыцца, падзяліць яго абурэнне, прымаючы пад увагу спецыфічныя ўмовы і улічваючы магчымасць паступлення негрунтоўных матэрыялаў, а таксама паклёпаў на глебе асабістых разлікаў, сход заклікае камісію па чыстцы апарату аднесціся да чысткі з асаблівай асцярогаю. Хіба ж гэта ёсць лозунг для развіцця самакрытыкі? З гневам казаў Рыскін, апусціўшы лісток. Гэта лозунг, каб садзейнічаць камісіям па чыстцы ускрываць гэтыя недахопы? Гэта ёсць апартуністычны лозунг, які замазвае класавую сутнасць. Лозунг, які, бясспрэчна, з'яўляецца тормазам, які можа звесці на нет всю працу па чыстцы савецкага апарату. Замест актыўнай дапамогі камісіям па чыстцы яны хочуць заблытаць, не даць магчымасці ўскрыць все недахопы свайго апарату. Тут Апейка зноў згадаў Галенчыка. Зноў вастрэй пачуў неспакой, які за час дакладу то адступаў, знікаў, то вяртаўся, шчымеў назольна. «Як цяжка часам аказваецца, — падумаў стомлена, —. Зразумець звычайныя рэчы. З дня на дзень у зале было ўсё больш пустых крэслаў. Нямала дэлегатаў час пасяджэнняў хадзілі ў вестыбюлі, гаманілі, курылі. Всё больш чулася стома. Найлепш адужвалі яе жанкі. Да апошняга дня з раніцы да позняга вечара сядзелі ціхія, уважлівыя, зрэдку адно перашэптваючыся пра нешта. Увечары 26 лістапада былі прыняты рэзалюцыі па ўсіх пытаннях, і старшыня ЦВК Чарвякоў устаў за сталом, каб закончыць сесію. Ён сказаў, што заклік калектывізаваць Беларусь за 2-3 гады не фантазія, а канкрэтнае заданне, якое вынікае з самога жыцця. Ён тут жа зазначыў, што вялікаю памылкаю будзе лічыць, што калектывізацыя — лёгкая справа. Справа калектывізацыі, з увагай згодна слухаў Апейка, гэта справа перабудовы десяткаў і соцень тысяч сялянскіх гаспадарак. Гэта справа перавыхавання десяткаў і соцень тысяч і мільёнаў нашага сялянства. І таму гэта цяжкая справа. Чарвякоў папрасіў адносіцца да гэтай справы як да цяжкай, важнай, вельмі сур'ёзна. Разумна перасцерагаў ён, што бюракратычна-фармальнымі адносінамі можна толькі сарваць калектывізацыю. Трэба, каб кожнае пытанне, раіў ён, было прапрацавана, каб яно было зразумелае для працоўных сялян, для мужчын і жанчын. Трэба, разумна турбаваўся ён, каб калектывізацыя з першых жа дзён станавілася на моцны, здаровы грунт. Перад намі можа паўстаць пытаннем, загаварыў ён, помаўчаўшы момант. Ці дапусціма насильственная калектывізацыя? Апейка зацікавіўся. Зразумелая рэч, што в аснове калектывізацыя павінна праводзіцца на падставах добраахвотнага, свядомага жадання самога працоўнага сялянства. Аднак могуць быць выпадкі, калі не толькі магчыма, але і трэба падштурхнуць паасобных гаспадароў уваходзіць у калгасныя аб'яднанні. Мы не можам дапусціць, усё цвярдзеў яго голас, каб паасобныя гаспадаркі ці з прычыны несвядомасці гаспадароў, ці з прычыны шкодных уплываў з боку варожых савецкай уладзе элементаў і гэтак далей разбурвалі нашы імкненні перабудаваць сельскую гаспадарку на сацыялістычных падставах. Большасць можа прымусіць меншасць пакарыцца, увайсці ў калектыў і падпарадкавацца калектыўнаму парадку працы і жыцця. Калі б мы ставілі пытанне інакш, то гэтым мы ставілі б усю справу пабудовы сацыялізма і на данным этапе ўсю справу сацыялістычнай перабудовы сельскай гаспадаркі ў залежнасць ад адсталых, несвядомых элементаў нашай вёскі. Ён яшчэ раз паўтарыў пад канец, што трэба не толькі не стрымліваць тэмпы, якія былі дасюль, а яшчэ ўзмацняць іх. Беларусь па калектывізацыі павінна ісці першых радах, заявіў ён перад тым, як аб'явіць, што сесія закончыла работу. У гэты вечар, вярнуўшыся з развітальнай вячэрай, Апейка стаяў трохі каля акна. Перад ім была цьмяна асветленая плошча з голымі дрэвамі, у акно біўся моцны ветер, з даху капала. Апейка чуў дзіўную стому. Здалося, даўно-даўно ў Мінску. З радасцю думалася пра дарогу дадому. На плошчы жаўцела кругамі некалькі ліхтароў, некалькі агнёў свяцілася наводдаль у пройме між дамоў. Гледзячы на іх, Апейка падумаў раптам узрушана: колькі іх агнёў, не такіх, а з лучыны, з газы, з-пад саламяных стрэх, на поўнач, на поўдзень, на ўсход, і ў кожнай хаце роздум, недавер'е і вера, надзея і адчай. Вялікі неабсяжны прастор да Масквы, за Маскву, за Урал, за Сібір, у роздуме, ў надзеі, ў трывозе, у вялікім клопаце, небывалым паходзе. Убачыў нібы нанова Юравічы, свой раён, адна дробная кропелька в акіяне. Кропелька, але якой дарагой здалася яна. І ў кроплі свой свет і свая надзея. Няхай трывога, няхай пакута, боль, але наперадзе добрае, добрае жыццё, пакуты для добрага, непаганыя пакуты. Всё ўрэшце прыйдзе к добраму. Гэта галоўнае. Раніцай перад ад'ездам ён зноў зайшоў да Алеся. Сядзеў нядоўга, не было калі, але сядзеўся, разам ішлі па крывых і мокрых пачарнелых завулках, коўзаліся на слізкіх сцежках. Сонца значылася не яркае, а жаўтлява-цьмянае, затуленае мутнай смугою. Всё неба было нейкім вільготным, туманным, Алесь маўчаў, ступаў панура. Всё ў яго жыцці было, як і раней, няясным. «Жыццё ёсць жыццё, — сказаў Апейка. — Усялякае можа быць. Гэтае то высветліцца скора, я ўпэўнены, але і потым спакою не будзе. Всякага пабачыш, і бяду не адну, пэўне. І радасці будзе, і бяды. Такая штука жыццё». Дак от, прыпыніўся, як таварышу глянуў у вочы. Што не будзе потым табе? Ніколі не падай духам. Всякую справу робяць жывыя людзі. Ёсць і ў нас і разумныя, і дурні, і нягоднікі ёсць. Заўсёды былі, і ў нас ёсць, як ні шкада. Але ёсць народ і ёсць партыя. У іх наша сіла. З імі толькі мы чагосьці варты. Яны разбяруцца ва ўсім па праўдзе. Не сягоння, дак заўтра, а разбяруцца. Трэба верыць. І яшчэ. Апейку ўзяла іншая думка, задумаўся, як сказаць лепш. Трэба жыць так, з такім настроем, што мы жывём у вялікі час, цяжкі і няроўны, але вялікі час. На вакзале перад трэцім званком Апейка напомніў яму: «Я табе, брат, не проста так сказаў, помні. Крута будзе. Прыязджай, уладзім, ці настаўнікам, ці яшчэ кім». «Пабачу», — думаў Алесь пра нешта сваё. Апейка, нібы перадаючы сілу, моцна сціснуў яго руку. Не адразу адпусціў. Ужо з акна вагона, калі поезд крануўся і Алесь пачаў адплываць, штосьці пацягнула да яго, заныла ў сярэдзіне нядобрае, неспакойнае, трывожнае. Грукалі, грукалі ўнізе колы, прыціхаючы адно на станцыях ды паўстанках. Тады грукат змянялі тупат і мітусня за вокнамі ў праходзе, у вагон пачынала цягнуць холадам. Тупат і мітусня ўціхалі неўзабаве, і зноў перамаўляліся адно колы, і пад іх гонкую гаворку ішлі, ішлі ў памяці знаёмыя і незнаёмыя твары, нанова чуліся галасы, гоман. Быў нібы зноў у клубе імя Карла Маркса у нядаўнім жывым хваляванні. Як і там у клубе і ў гасцінічным нумары, разам былі, мяняліся радасць, клопат, неспакой. Цешыла, уздымала неяк асабліва чутнае: пачынаецца па-сапраўднаму. Шырыня прастору, які ўбачыўся вачавіткі ва ўсёй сваёй агромністай і нязвыклай мнагалюднасці. Цвярозы практычны розум яго, што меў звычку перабіраць усё, высвятляць сам, адзначыў за мінулыя дні не адзін факт таго, што рабілася прадумана, сур'ёзна. Розум гэты нямала запомніў і такога, што варта было пераняць, скарыстаць. Помнячы, што дарога няпроста і будзе нелёгка, Апейка цяпер чуў сябе як бы мацней перад тым, што трэба было зрабіць. Разам з тым ён нібы больш рэальна, бліжэй чуў той свет, тую новую вёску, для якой жыў увесь час. Ад гэтага больш брала яго нецярплівая, хутчэй бы наблізіць, зрабіць. Але між усяго гэтага, чым больш перабіраў у думках чутыя на сесіі даклады, выступленні, размовы, тым больш у тое, што цешыла, унізвалася клопатная. Не адступала адчуванне: сур'ёзная размова заменена багата ў чым святочнай. Это, канешне, па-свойму прыгожа, прыемна, это таксама падымае людзей, але падымае па-святочнаму. Не для цярплівай і цяжкай работы, мала мабілізуе людзей на сур'ёзную, упартую працу, якая так патрэбна для найвялікшага наступлення. Апейка бачыў, што к тым турботным фактам, якія пеклі, трывожылі многіх прамоўцаў з акруговых цэнтраў, вёсак, мала хто па-сапраўднаму прыслухоўваўся. Над усім было адно: тэмпы, хуткасць, любым спосабам хутчэй, раней за іншых. Клопат пра гэта быў такі вялікі, што не хацелі чуць трывожных разваг, лічыцца з навакольным. І што горш яшчэ, всялякую спробу агледзецца, разважыць гатовы былі ўзяць як знак няўстойлівасці, як гнілы настрой. Зноў на памяць прыходзіла тое, што было ў рэзалюцыі аб калектывізацыі лістападаўскага пленума ЦК. І ён думаў, як небагата ў параўнанні з пленумам было дзелавітасці на сесіі, асабліва ў тых, хто кіраваў ёю. Проста цяжка было зразумець, як можна было абысці так многія важныя пункты, якія былі ў рэзалюцыі. Як можна было знізіць так асноўнае. Сур'ёзны аналіз становішча, задач, забыць фактычна папярэджанне пра недаацэнку цяжкасцей калгаснага руху, пра небяспеку фармальна бюракратычнага падыходу. Успомніў удзесяцярыць тэмпы. Колы ўнізе, здавалася, выгруквалі таксама: «Удзесяцярыць, удзесяцярыць». І адчуў трывожна, што не ведае, як гэта ўдасца зрабіць, і не бачыў, што будзе, калі удасца зрабіць без аграномаў, тэхнікі, патрэбных кадраў. Трывога была шырокая, ведаў цяпер, што і іншыя не лепш гатовы. Падумаў, як гэты заклік падзейнічае на Башлыкова, на многіх раённых кіраўнікоў, якія і цяпер, чаго грэх таіць, нярэдка дабіваюцца працэнтаў гразьбою ды прымусам. Нанова ўспомніў, што казаў Чарвякоў: ці можна дапусціць насильственную калектывізацыю? І неспакой падужэў. Як гэта можа падахвоціць некаторых? Тэмпы! Хіба ён не разумее, што таптацца нельга? Хіба ён не разумее, што становішча патрабуе, трэба тэмпы? Але хіба ж тое трэба забываць, якая гэта няпростая, складаная справа калгасы і як важна рабіць яе сур'ёзна, добра? Вялікую складаную справу скалечыць лёгка і загубіць, і людзей зняверыць. Як жа? Не лічыцца, таварыш Рачыцкі, з тым, ці ёсць змога, каб зрабіць з такім размахам, з такім тэмпам, добра, надзейна, не похапкам, а толкам. Это ж да ўсяго не гадавая якая-небудзь кампанія. Чого ж вы так лёгка гатовы перакрыць тэмпы, якія зацвердзіў ЦК партыі? Няўжо я праўда не разумею чагосьці, як мне паказвае Башлыкоў? Няўжо ва мне ўсё гэта праўда сялянская хістка, мужыцкая жаласлівасць, правы ўхіл у прыхаванай развагамі форме? Ухіл не ўхіла. Прышыць могуць. Прышыць і зрабіць вывады. Чо там могуць зрабіць, рабілі ж ужо, робяць галенчыкі. Па-грозным успомнілася тое, што жорстка абвясціў у першы вечар, здавалася б, добры, разважны чарвяком. Жыццё бязлітасна адкіне ўсіх, хто не зможа ісці нага ў нагу. Нібы папярэджанне сабе чуў Апейка. Намаганнем волі разарваў навалач думак, стаў думаць пра жонку, дзяцей, як там яны засумаваліся па ім, як і ён па хаце сваёй. Месяц, здаецца, не бачыўся. Дадому, дадому! Чулася, грукалі пад вагонам колы.